Як заўжды зранку я дасылаю вам свае вітанні. Дзесьці яшчэ маецца тое, чаго мы не бачылі, і тыя, каго мы не чулі. Туды і рушым, кіруемся наперад у мінулае Магілёўшчыны. Вось і дабраліся. Аграгарадок з нетрывіяльнаю для Беларусі назваю «Восход». Тут завітаем на абрад саракі і даведаемся, ці багатая ў мястэчка гісторыя. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Конік п'е халодну воду, а казак спявае, а дзяўчына казаку вочы заглядае, а дзяўчына казаку вочы заглядае. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Заглядала ды гадала ў росквіце каліны, ці прыйдзе, ці не прыйдзе казак да дзяўчыны, ці прыйдзе, ці не прыйдзе казак да дзяўчыны. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Ой, у полі крынічэнька, з беражку вадзіца, пакахала казака добра маладзіца, пакахала казака добра маладзіца. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Ой, у полі стоїть верба, побач крынічэнька, дзеўка коніка вядзе, стрэне казачэнька. Хочу открыть вам небольшой профессиональный секрет. Если артист хотя бы на 70-80% реализует то, что задумал композитор, это уже успех. Если больше, тогда мы можем говорить о том, что в студии находится настоящий профессионал своего дела, человек, который тонко чувствует музыку. Сегодня у нас в студии именно такой человек. Саша Патлис. Привет, Саша. Да, привет, Сергей. Рад тебя видеть сегодня у нас в студии. И нам с тобой досталась замечательная песня, которую, ну, мне кажется, ты должен очень здорово сделать, потому что ты ее прочувствуешь, как никто другой лучше. Как тебе эта песня нравится? Вообще нравится песня, мне нравится белорусская лирика, и я рад, что вместе с тобой мы сегодня посотрудничаем. Мінуў час ад моманту нашага фальклорнага падарожжа ў Магілёўскі раён, а значыцца, варта сустрэцца, каб аднавіць уражанні нам і нанова ўразіць вас. А яшчэ адна з пачутых намі народных песень будзе ўзята за аснову для новага мастацкага твора. Творцамі сёння выступіць кампазітар Сергей Сухамлін і спявак Александр Патліс. Александр Патліс – аўтар, кампазітар і выканаўца, колішні саліст гурта «Новы Иерусалим», у складзе якога працаваў цягам 15 гадоў. У 2006 распачаў сольную кар'еру і праз 2 гады выпусціў першы альбом «Другое дыханне». У тым жа годзе гурт Александра «Алекс Патліс Бэнд» узяў удзел у адборачным туры конкурсу «Еўрабачанне 2009». Усяго на дадзены момант Александр Патліс даў больш за 2000 канцэртаў. Не порой зара, не порой зара занимается. Куды, милый друг, куды, милый друг, собираешься? Перночой, милый, хоть одну ночку, хоть одну ночку, хоть неделечку, хоть одну ночку, постелешь тебе постель белую, а сама лягу под окошечком и буду глядеть, як казаки идут. Вон казаки идут, вон казаки идут, и тебе возьмут, и тебе возьмут, и коня твоего, а мне жаль будет. Сегодня у нас значный день. Мы адзначаем народное свято Саракі. У гэты дзень у нас гаворыць дзень з ноччу сустракаюцца. Дзяўчаты, будзем птушак сустракаць і вясну заклікаць. Вясна красна, ходи сюда, а ты, зима, утекай за ляса. Надоела нам, да наскучила, все суставчики приморозила. Весна красна, прогоняй зиму, сустракай лета. Вёска Восход досыць маладая, таму і гісторыю мае небагатую. Заснаванае паселішча было на пачатку 20-х гадоў мінулага стагоддзя. У 1925-м тут арганізавалі сельскагаспадарчую арцель «Усход». На 26-ы год у вёсцы налічвалася ўсяго 6 двароў, дзе і бавіліся 29 жыхароў. А зараз хуценька становімся ў вясновыя вароты. Прыйшла матухна вясна, адчыняй ворота! Першы сакавік прыйшоў, адразу белы снег сышоў, а за ім красавік кветкай першую узнік. А як прыйдзе месяц май, хутка сонца сустракай! З Восхода, што ў Магілёўскім раёне, вяртаемся ў цэнтр краіны, у Мінск, у сталічную студыю гуказапісу. Саракі, вядома, ладзяцца на дзень вясновага раўнадзенства. Нездарма ў народзе кажуць, што ў гэты час вясна з летам сустракаюцца. А каму пашчасціць убачыць птушак, што вяртаюцца з выраю, таму ўвесь год шчасціць будзе. Вернемся ў Восход пасля таго, як пацікаемся, ці ладзяцца справы ў Сергея Сухомлина і Александра Патліса. Я сделал небольшую аранжировку для того, чтобы ты понимал, как я вижу эту песню. Я немножко ее замедлил и сделал еще более лиричной, чем нам досталась она от коллектива. Потому что, мне кажется, именно такое видение песни будет очень гармонично в твоем звучании. Давайте начнем работать. Кое-какие мысли есть, будем сейчас их реализовывать. Для начала, как говорится, мы костяк начнем петь, а там уже будем добавлять все. Хорошо, тогда начнем работать, посмотрим, что у нас будет получаться. Ваня, нам, пожалуйста, вот с той отметочки, где я просил. Да, вот отсюда, хорошо. Стоит калина бела за крыницей, а любить казака-то молодица. Да, вот так отлично будет, Саш. Хорошо. Хорошо. Все, поехали дальше. Небольшое дополнение, Саша. Да. Послушай, сейчас у нас будет небольшой проигрыш, да? Не мог бы ты там какую-то импровизацию спеть для того, чтобы... Вот мне не хочется, чтобы вокал уходил на протяжении всей песни, поэтому хочется заполнить вокалом и проигрыш. Попробуй что-нибудь. Давай я сейчас буду что-то предлагать, то, что будет оставаться, но то, что посчитаешь нужным, оставляй. Мы ж были в дороге, мы ж были в дороге, да на лютом морозе, да на лютом морозе. Наши зубки ляскочут, наши зубки ляскочут, да горелочки хочут, да горелочки хочут. Чаровиченьки свищут, чаровиченьки свищут, да музыченьку ищут, да музыченьку ищут. Оказал же нам Боже, оказал же нам Боже, что нам добро будет, что нам добро будет. И пиво пивница, и пиво пивница, меду медовница, меду медовница. И горелочки купа, и горелочки купа, погулять же нам тут, погулять же нам тут. А яшчэ ў нашай вёсцы кідалі палкі праз дрэва. Паспрабуеш, Андрейка? Калі ласка, дзяўчата, дайце яму прайсці. Ай! Яшчэ вышэй! Маладзец! Хлопайце яму! Малайчынка! І яшчэ разок! Ой, як хорошо! Працягваем гістарычны экскурс у мінуўшчыну вёскі Васход, што пад Магілёвам. У 20 стагоддзі паселішча значна павялічылася і ў памерах, і ў насельніцтве. Так, у 1990-м паводле перапісу тут было ўжо 118 двароў і 390 жыхароў. Працаваў дом культуры, сталовая, грамадская лазня ды іншыя даброты цывілізацыі. А само паселішча было цэнтрам калгаса «Усход». На пачатку 21 стагоддзя Васход, як і многія беларускія вёскі, набыў статус аграгарадка. Гушки, гушки, прилетели птушки, сели на ворота у червоных ботах, стали сокотати, каб им есть дати. Дам я птушкам гречки, хай несут яечки, а я ше дам жита, каб были птушки сыты. Так хай и наши птушки прилетят и принесут на своих крылах весну красну. Весна, где бывала, весна, где бывала, в лесу зимовала, в лесу зимовала. Что ж ты работала, что ж ты работала? Коль я высякала, коль я высякала, город городила, город городила, капусту садила, капусту садила, под клетем корыто, под клетем корыто. Девки ноги мыли, девки ноги мыли, хлопцы воду пили, хлопцы воду пили, под клетем крапива, под клетем крапива. Весна наступила, весна наступила. Ляти, птушечка, далеко, сонейка, хай весенний ветер вее, сыдет стужа и завея. Дарэчы, маецца яшчэ адзін спосаб зрабіць год удалым сваімі рукамі. Менавіта ў тутэйшай мясцовасці ў Васходзе на Магілёўшчыне на саракі кідалі палкі праз дрэва. Хто перакіне 40 палак, таму і будзе шчасціць. Традыцыйна на гэтыя святы выпякаюць з цеста птушак, садзяць іх у абаранкі ды вешаюць на дрэва, прымаўляючы: «Птушкі, прыляціце». Працягнем набліжаць вясну пасля таго, як завітаем у студыю, дзе плённа працуюць над сучасным аздабленнем даўнішняй песні кампазітар Сяргей Сухамлін і спявак Аляксандр Патліс. У полі криниченька з бережку водиця, покахала казака добра молодица. Саша, послушай, здесь возле меня такой молодой человек, я так понимаю, это твой продюсер или кто это? Это мой сын Леон. Я просто с детства его приучаю, чтобы привыкал трудиться. В рабочие процессы погружаем парня. Будем надеяться, что и он когда-то окажется на твоем месте там возле микрофона. Дай бог, да. И Олимпик тоже снимается в клипе. Саш, все хорошо у тебя идет, поэтому я тут даже не буду вмешиваться. Давай сделаем, чтобы не повторяться, я просто «Добра молодица!» Я наверху иду и какую-то пачку потом ставим туда. Ну, тогда за вторым разом сделаем, на повторах сделаем бэки. Я пропишу тогда бэки. Хорошо, Сергей, хорошо, дорогой. Покахала казака добра молодица. Дубочки, абодва зелененькі. Мяне два хлопцы любяць, мяне два хлопцы любяць, абодва маладзенькі. Мяне два хлопцы любяць, мяне два хлопцы любяць, абодва маладзенькі. Іванка ты, Іванка, сорочка вышиванка, высокий да стройный, жей на бороде ямка. Высокий да стройный, шей на бороде ямка. Маруся ты, Маруся, люблю тебя я сроду. Люблю дивитися, як ты идешь по воду. Люблю дивитися, як ты идешь по воду. Як ты идешь по воду, вертаешься с водою, шаруешь ты мяне своёю красотою. Шаруешь ты мяне своёю красотою. Поле два дубочки, абодва зелененькі. Мяне два хлопцы любяць, мяне два хлопцы любяць, абодва маладзенькі. Мяне два хлопцы любяць, мяне два хлопцы любяць, абодва маладзенькі. Мяне два хлопцы любяць, мяне два хлопцы любяць, абодва маладзенькі. А яшчэ ў некалькіх кіламетрах на поўнач ад вёскі Васход, што стаіць на рэчцы Вільчанка, маецца суседняя вёска Вільчыцы са сваёй легендай. У даўнішнія часы ў лясным гушчары цекла невялічкая звілістая рачулка, якую так і назвалі Вільчанкай. Неяк заблукаў тутэйшы хлопец, што пайшоў на паляванне ў лесе, замарыўся, і раптам з'явілася перад ім Маці Божая, надала яму моцу і паказала, дзе крыніца з-пад зямлі прабіцца не можа. Загадала месца гэтае прыбраць, і каб ваду пілі толькі людзі, а не скаціна ўсялякая. І тут адразу заструменіўся празрысты ручай, па якім хлопец і знайшоў дарогу ў сваю вёску. А вы, гостики, а вы, любые, едьте домой. А вы, гостики, а вы, любые, едьте домой. Чи не черти вас провязали у нас, едьте домой. Чи не черти вас провязали у нас, едьте домой. Провязали черти, к осиновой жерди не поедем. Провязали черти, к осиновой жерди не поедем. Жердь поломаем, еще погуляем, не поедем. Жердь поломаем. Погуляем и поедем. Саша, у нас остался крайний самый припев. Вот. Давай я его сделаю активнее, и потом мы пропишем сюда какую-то пачку бэков, и я сделаю даблы еще на основной голос с субтонами, и потом по панораме просто раскидаешь, оно будет красивее звучать, больше воздуха будет. Вот тогда ты поешь октавы, а я напою все остальные интервалы, и у нас получится такая полновесная пачка. Да, да. Давай тогда еще раз этот финальный куплет споем, там, где ты уходишь наверх. Весь куплет, да? Да, весь. Да. Ой, у полі криниченька, з бережку водица, покахала казака, добра молодица. И вот здесь. Покахала казака, добра молодица. Стоит калина бела. Да, хорошо, Саш. Крайний припев, поехали. Да. Стоит калина бела за крыницей, а любить казака-то молодица. А любить казака-то молодица. Записано, отлично. Вось і завершылася наша фальклорная вандроўка ў восход Магілёўскага раёна. Цяпер вы дакладна ведаеце, якія рытуалы варта ладзіць, каб вясну наблізіць. За гэты час плённа папрацавалі ў студыі кампазітар Сергей Сухамлін і спявак Александр Патліс. Мяркую, варта ацаніць вынікі іх супольнай творчасці. Слухаем «Ой у полі» і сустракаемся, як вядзецца, праз тыдзень. Будзем пракладаць новыя маршруты. Паедзем у Галенчыцы Чавускага раёна на гуканне вясны. Далучайцеся! Ну а ўсе, хто мае жаданне, могуць убачыць абрады і песні ў нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Ой, у полі стоїть верба, побач криниченька, девка коніка вяде, стрене казаченька. Девка коніка вяде, стрене казаченька. Стоїть калина бела за криницей, а любить казака-то молодица. Стоит калина бела за криницей, а любить казака-то молодица. Любить казака молодица. Любить казака. Холодную воду, а казак спяває, а дівчина казаку в очі заглядає, а дівчина казаку в очі заглядає. Стоїть калина бела за криницей, а любить казака-то молодица. Стоит калина бела за криницей, а любить казака-то молодица. Ой, у полі криниченька, з бережку водица, покахала казака, добра молодица. Покахала казака, добра молодица. Стоит калина бела за криницей, а любить казака-то молодица. Зацвіце. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца.